ось, бачиш, рожок учись. А давай поговоримо про духов, які жили у побудовах у наших предков. У господарчих. Так. Ну так, про хатніх ми вже розмовляли крихуа, а зараз будемо про духов господарчих побудов розмовляти. Ну і гэтым часам нешта прыгатуем. А прыгатуем, ну мы ж завжди абіцалі, што будзе і для веганаў. Да, ну свята раз на месяц стараемся рабіць такое. Тым больш, што зараз зіма, і ў кожнага можна знайсці капустку квашаную і нейкую гародніну. Таму, ну тут яшчэ ў нас ёсць арэшкі грэцкія. Такія, ну, не паспіў Іван Іванович все з'есці, і я таксама. Вось, таму будуць дзве салаты з квашанай капусты і адна, другая. Але адзін такі зусім просты сялянскі варыянт, а другі, ну, як арэхі, гэта ўжо, ну, такі шляхецкі, можам так сказаць. Ну і да таго ж, квашаная капуста ў кожнага ёсць, і гэта не значыцца, што можна і проста з бульбай. Ну, пастараемся разнастаіць, тым больш, што гэта таксама рэцэпты старыя, сялянскія, гэта не прыдуманыя мной, ну, з арэхамі не сялянскія, канешне. Ну, але зробім наступным чынам, мы гэтую капусту падзелім на такія часточкі. Ага. А я хачу з лазні пачаць, ведаеш, таму што шмат гадоў як з гаспадарчых займаўся тым, што вельмі любіў хадзіць у парылку. Ой, я люблю. Але ведаеш, першы раз я такую старадаўнюю, будзем казаць, сялянскую лазню убачыў, калі быў на бульбе студэнтам у 80-м годзе, амаль 40 гадоў таму. А да гэтуль не бачылі? Не, я жыў у горадзе Ліда. Так, з якой пачнем, Іван Іванович? З царскай? З простай? Давайце з простай. А чаму пачалі мы з пралазню? Таму што лічылася, што у гэтым, будзем гаваць, у гэтай пабудове жыў лазнік. Угу. Ось, яму заўсёды пакідалі. Па-першае, калі лазню будавалі, то ніхто першы за лазніка не мыўся. Гэты дзень ніхто не прымаў лазню. Першы павінен быў прыняць лазню папарацца. Так, лічылася, што гэта яго мясціна, ён будзе гаспадараваць там. Таму пакідалі яму венік, пакідалі вядро вады. І вось ён там ужо, ці ён мыўся, ці не мыўся, хто гэта бачыў. Але я памятаю гэта да сённяшняга дня, таму што калі зайшоў, мне першае здзівіла, што ніякага святла ў гэтай лазні не было. Яна была маленькая, туды трэба было ўвайсці, сагнуўшыся добра. І быў такі моцны пар там. Хаця перад гэтым дзядок, у якога мы жылі, ён папарыўся. І ён кажа, ну ідзіце, хлопцы, можа там... Там ужо дух выйшаў. Можа дух выйшаў, можа якая там цёпла вадзіца вам будзе. Мы адчынілі дзверы і ракам амаль папаўзлі туды. Там дыхаць няма. Я ўжо зразумеў, які дзед гэты моцны, што там прымае лазні такія. У мяне вось дзед таксама парыўся так, калі я з ім у лазню хадзіў, што адчуваеш, што гэта як пяткі гараць і вушы ў трубачку скручваюцца, вось сапраўды так. Маглі ну парацца. Так, а потым, калі ўжо мы з хлопцамі пачалі займацца гэтым, шукалі такія, будзем казаць, лазні падобныя, і ў Мінску выязджалі ў Міханавічы, і ў розныя там каля Мінска шукалі, дзе можна было папарыцца. Нават сябрамі займаліся такімі шаманскімі венікамі, рабілі там сямі дрэў, дабаўлялі калося пшаніцы. Некі конскі шчавель, я нават ўжо не памятаю, там у кожнага быў некі свой шаманскі венік, калі мы ў лазню прыходзілі, запарыш венік, усе прыходзяць, кажуць, гэта гарбата, дай паспрабаваць. Такі пах быў. На частусь, так. Ну, глядзіце, у нашу сялянскую такую салату дадаем бульбачку, якая ўжо папярэднім была адварана ў мундзірах. Ну, і таксама морквачку, якая таксама ўжо адвараная. А вы яшчэ казалі, што калі іншыя гаспадарчыя пабудовы, святары маглі прыйсці і асвяціць, то лазню... Адна бабуля мне распавядала, што нават хлеў, дзе там кароўка стаяла, яна нават там ставіла такі крыжы, як ставіць на грамніцы, або крэдай. Мелам свянцоным таксама некія ставілі там знакі. А у лазню ніхто не хадзіў, не асвяшчаў. Ну, таму што лічыцца быццам бы такім нечыстым месцам. Там кожны памыўся, будзем казаць... Нечыстоты свае змыў. Нешта скінуў сябе, амаладзіўся, калі папарыўся добра. Але ж таксама ёсць і малітвы нейкі пасля лазні.
Но чому, я памятаю, бабуля моя дагэтуль вісіць у лазні паперачка з малітвай, як памыўся. Не, не ведаю такое. Не ведаеце? Не. Не, ну у кожнай бабулі можа быць свая, там і ойча наша, і гэтак далей. Яна можа сказаць, што пасля лазні абавязкова пачытай. Ну будзе дапамагаць, таму што ўжо цела не такое бруднае. Таму калі ўжо у напрыклад у гарадах ходзіш, то там і лазні, і басейны, разумееш, які гэта настрой. Ну так. Выходзіш і праўда амаладзіўся. Ну гэта ж увогуле зараз сауна, гэта свята. З сумкамі ежы, і народзіны там, і Новы год, і ўсё, што можна. Усё святкуецца ў сауне зараз. Так, ну, морквачку мы пашматкуем. А яшчэ, акрамя лазніка, у нас у хлева, за хлевамі хто даглядае з духу? Хлеўнік, ну. Хлеўнік. Хлеўнік, так. І зноў-такі, як распавядаюць у экспедыцыях там дзядкі ці бабулі, не кажуць, што сябруюць з хлеўнікам. Бывае, што яму таксама нешта пакідаюць некія ахвяры, дары. А калі ён не любіць скаціну, а хлеўнік, здаецца, не любіць свіней на той казу, таму што відаць, па цікава. Ну не ведаю, свіня можа што нечыстая. А каза, што пахне. Любіць кароўку. І ён тады, калі не любіць гэтых жывёл, ён ім кудлачыць хвасты і грывы. Распавядалі так. Не дае ім спакою. Цыбульку маленькую можна. Еўнік. Вось еўнік ці еўнік. Я вось глядзеў, што ёсць і еўнік, і таксама ёсць дзе еўнік. Ну, можа, ад мясцовасці залежыць. Да. І калі ў нас дамавы лічыцца, што ў белым адзенні, то еўнік ён у такіх чорных ходзіць. І зноў смешна было чытаць, што калі, напрыклад, адбываецца пажар, то ён не баіцца агню, можа выйсці і назіраць, як гарыць. Нават гаспадарам нічога не скажа, што ў хатах гарыць ці хлеў. Просто паглядзець. Да, прыйшоў паглядзець. Так, цыбульку. Оп. Усё сюды, усё сюды. Ну і зноў тое масла, якое пахучае. Не, пачакайце, сюды яшчэ... Не, масла, ну, алей гэта вядома, што будзе пахучае. Які ж мы ж тут. А вось яшчэ трэба сюды і агурочак. Чаму каня ўзгадаў? Ну, таму што нехта яшчэ дух, які вазіла, за коньмі заглядаў. Вазіла. Вазіла, кажуць, такі быў дух. Не вадзіла. А можа, з гэтага і пашло вадзіла. Жалезны конь. Жалезны конь. Вадзіла і вазіла. Таксама даглядаў конікам, дапамагаў гаспадарам. І лічыўся духам, апекуном. Цікава. Вазіла. Так, давайце яшчэ раз узгадаем. Лазнік – гэта той, хто ў лазні. Тут вядома ўсё. Еўнік ці еўнік за хлявом даглядае, так, і любіць назіраць за вогнішчамі, за пажарышчамі. І вазіла. Вазіла? Вазіла. І ёсць вісус, ён такі самы ж. Вісус. Опа, пачакайце, пачакайце, так. З вісусам так. Зараз трэба памыць, а потым... Сюды. Ну вось узгадалі вісуса, так? Што ў нас у міфалогіі? Пакуль узгадваеце вісуса, я яшчэ крыху падсалю і буду наш любімы пахучы алей паліваць. Ну, кажу, што гэта малады хлопец, які быў у такой белай кашульцы. Яна была расшыта чырвонымі ніткамі. Чырвоны зноў такі аберагае колер, мы ўжо пра гэта гаварылі. З поясам чырвоным. У яго быў на галаве вяночак з аўса. І карона. Ён ездзіў на кані і свяціўся светам такім прыгожым. Аберагаў жывёлу. Ось вісус. Ну я таксама не сустракаў ні ў песнях, ні ў, нават у замовах яго не было.
Але гэта такі, ну, светлы дух атрымліваецца. Ну, та, міфалагічны, чысты светлы дух. Вісус. Цікава. Як Ісус. No. Вісус. Падобна. Вісус. Ну, гаспадарчы пабудовы таксама, я ведаю, што калі вось на некія святы, таксама я памятаю бабуля мая, і вось гэта напэўна на троіцу, бярозавыя вось гэтыя венішкі, не толькі на парог хаты. І грамнічныя свечы. Уже калі аберагалі, напрыклад, хату, я памятаю, што бабуля мая ставіла крыжы грамнічнай свечкай. То і ў пабудову заходзілі, таксама там ставілі крыж, лічылася, што каб праз парог не прыйшла нячыстая сіла туды. Во як. Ну, можа і злодзей. Што калі будуць бачыць крыж, можа не палезуць. Можа. Так, ну што, шляхецкую салату пачынаем гатаваць. Ну, у нас ёсць морква, але яшчэ крыху дададзім сюды. Але ніводнай жа песні няма, якая прысвечана была нейкім духам. Вось няма такой. Ну, да. Мне здаецца, што гэта быў такі даволі старадаўні славянскі такі жрэчаскі культ, калі гэтым маглі займацца не ўсе. Гэта потым ужо. Яны маглі да нас проста не дайсці. Не, яны маглі не перадаць. Возьмем рэчку, нашу любімую, родненькую. Такая яна зверху была чорная. Але на самрэч, як і пішуць, там рэцька чорная, а яна ленцейкая белая. А потым заваж таксама замовы можна кожнаму прачытаць замову, узяць кнігу ці тэкст, але яна не будзе ўздзейнічаць на чалавека. Эмоцый не будзе. Эмоцый тое не будзе. Таму мне здаецца, гэтыя знахары, ну або ведзьмары, варажбіты, яны мелі некі дазвол стуль, каб гэтым займацца. І можа яны якраз бачылі гэтых духаў. Ці гэтыя істоты. Сёння шмат экстрасэнсаў распавядае пра тое, што яны бачаць, хто каля цябе стаіць. Чорны чалавек, белы. Якая энергетыка вакол цябе. Якія колеры. Ну, мы можам сказаць, што ты вельмі зараз у прыгожых такіх вясёлкавых колерах стаіць. Да? А ты не. Ну, всё гэта. Але зразумела, і слова ўздзейнічае, і музыка ўздзейнічае. Але сапраўды, я, праўда, не займаўся такім пошукам, каб знайсці менавіта песні, дзе ўпамінаюцца духі. Таму што, ну, зразумела, каляда, яна ёсць у песнях, купала ёсць у песнях, троіца ёсць у песнях, мы сустракалі, і гэтак далей. Ілья, святыя ўзгадваюцца у многіх песнях. Ну, святыя так, але вось духу нешта няма. А можа, гэта забароненыя песні, якія, калі ты праспяваеш, то яны адразу што? Прыйдусь. Дзе зараз увогуле духам тым хавацца, калі ў вёсках, калі пераязджаюць туды моладзь у вёску, то гаспадарчы пабудовы ці хто робіць? Ці хто гадуе там якую свінку? А, ну старадаўнія стаяць, але колькі той дух маюць, вось заходзіў такі старадаўні там амбар свіран. Свіран. Ага. Які там дух? Ну так. Іншы. Меньше. Прайшоў час, і мне здаецца, гэтая кансерва такая, она там трымае ўсё. Усю энергетыку, пахі. Так, ну што, сябры, гэты прыбярэм, і яшчэ нам засталося неяк, ну, трэба дробненька пасячы арэхі і вернемся. Трэба арэшкі так, ну, дробненька. Не зусім ужо, канешне, ў пыл, але і не хочу их тискать вот так, буду резать. Песня пошла некая. Зелёный дубок, листок опадавава. Зелёный дубок, листок опадавава. Ой, на малойца журба нападавая, на малойца
Журба нападай, ой, вязуть, вязуть, Петербурга, городочек, вязуть, вязуть, Петербурга, городочек. Вязуть не на машине. Сразумело ж вязуть, як? Коником. Коником. Ну, так ось будет еще один дух. Возила. Ось той возила? Да, водила. Будем сказать, сберегал наших конников. А хлопцы-пастухи, когда выходили у ночь, так? И они брали великий такой шест, на него вешали череп. Чей? Ну, может, коня, может, козлы, козла, так? Ну, и могли тогда спокойно спать. Або танчыць, лічылася, што гэты, будзем казаць, абярэг, ён берагаецца самім вазілай. Во як. Ну, але зараз што ў нас? Электрапастухі. Я ўспамінаю, быў такі вельмі цікавы выпадак, калі троіца паехала ў Галандыю, і нам далі паровару. Ну, ездзіць-то мы ўсе ўмеем, але папрасілі яшчэ тры завесці, кожнаму яшчэ па аднаму. І ў мяне спыталі, ці ты можаш ехаць на адным, а другі... Я говорю, чому ні? Могу. Я ж вазіла. Так. Я сів на гэты ровар, не ведаю, як што адбывалася. Я з імі заваліўся на пастуха электроннага гэтага. А, на электрапастуха? Заваліўся і став крычаць, очень хелп, очень хелп. Таму што ад страху не ведаў, што крычаць на якой мове. Ну, адчулі, што гэта? Ну, як пачувае сябе кароўка ці конік? Так, так. Трасло на гэтых... Нормально трасло? На гэтых роварах. Троица рагатала, и не пришли меня выратовать, они больше... Ну, короче, как завжди, так? Ну, белорус белорусу помог. Замест того, как подтянуть, порагатать, это у нас святая справа. Я потом начали избирать, потому что, ну, мне довольно складно дается, будем сказать, ангельская мова там, так? Ну, они потом начали записывать. Ну, первое, что записали, очень help. Потом было ху организатор фестиваля. Change сотка. Калі ў банк прыйшоў, паназбіралі шмат усяго. Таму, бачыш, духі духамі, а жыццё працягваецца. Ну так. Напэўна, калі ўже загаварылі знову-такі пра Галандыю, ну і ж там таксама, калі супастаўляць, я думаю, што ў кожнай краіне ўсё роўна вось гэтыя старажытныя верванні у кожных таксама быў. Толькі называўся па-свойму, напэўна. Ну так, ну я про Голланды, може, менш розповідав. Я зауважив по Прибалтиці, що доволі добре збіраглися такі поганські речі. Я був однойчі, мені здається, це була весна, і був кірмаш Святого Казиміра. І разом з усіми людьми, з бірбочками... Це Казюкас. Казюкас. Несли великого ідола, такого як Пярун, чорного кольору. І вони йшли... Шли жрацы, я еще зауважил, что у одного тут такой белый был камень такой пригожий на вяровце. Может, даже бурштин такой белый, и голубиное яйцо великое. И они шли за ими, шли гэты с вербочками люди. Я думаю, как это получается? Вербочки – это христиане, католики, а за ими шли детки, а потом милиционеры. И они шли разом, целой колонной на площадь. А потом кавалі выкавалі велізарнае сонца жалезнае і аддалі гэтым паганцам. Я быў вельмі здзіўлены, што ўсё гэта адбываецца, ну, там 3-4 гады, калі я быў у Вільнюсе. Цікава, вось гэтае спалучэнне. Ну, тое, пра што мы заўжды кажам, што... І гэта жыве, і тое жыве. І перадаецца, вось, будзем казаць, з пакалення ў пакалення. Калі ты верыш у камень, ну, зразумела, што ўсё зрабіў творца. Як ён выглядае, ну, не дзед з барадою. Гэта некі такі разум для нас. Ну, недосягальны, мне здаецца. Хутчэй за ўсё. Ну што? Калі з духаў падышлі да самага вялікага духа. Знізоў да верху. Так. Ну што, заправляем? Зноў пахучы. Алеі, так? Прыгожыя. Ёсць. І трэба крыху пасаліць. Пасолім. Мачоных яблычкаў яшчэ не хапае, вось чаго хочацца. Раней ставілі, я вось зараз ставлю капусту, ну там, трох петровы твой банк звучаю. Раней як паставіш бачок, і туды яшчэ антонаўку, о боже мой. Мои бацькі таксама так рабілі. З яблычкамі? Так.
А ще берозовий сок завжди був. От ну, зараз банка... берозовий сок так само вже модно. І з апельсином робить, ага. І квас ось гэты з розинками. Подобається так само. Акуратненько. Блін, часом не вельми отримується. Акуратненько завжди. Може, маленький тазичок взяв. Тазичок. Угу. Ну, шляхетський салат. Та мой тазик маленький. О, знову гучний рожок. Ну, коровку нагадує. Ті бичка якого малого. Але бачиш, пастушки використовували. Є у мене із берести так само зроблено. Віктор Кульпін робив жалейки такі. Але вже раз підрихтували, то може бути така моцна мелодія, що ми підрихтували гэты салатики. Ага. Ну, амаль що? Амаль що? Ось. Я тут уже стараюся максимально акуратно. Ось. Так. Так, ну що, сябри, ну, здається, трималося перемішати, тому я пропоную, Іван Іванович, спочатку одного салатика. Простого. Кришечку. Ні, вже давайте тут, відельце, давайте по-царському, а потім зверху до низу вже скатимся. А ти пойди той потім. Ну, пойди, пойди. Хоп, ну, с орешками грецкими салата готовая, коли ласка, хлебушек. Не. Не? Не будем. Ну, съедим. Ну что? Пробуем? Угу. Орешки с гречкой дают свой присмак. Можно часом вельми... І скористатися, коли одна квашена капуста вже за два тижні надоїла. Угу. То можна і орешками поласуватися. Угу. Для времени ще одну порцію накладаю. Этого же салата. Не розібрав. Так, ну що, сябри, зараз наступний. Одну ложечку давай. Селянський варіант. Тут нету орехов, що тут? Що тут? Навіщо мені дві лишки? Такі я і вдома з'їм. Ну просто, що, ну, щоб наші глядачі розуміли, що можна не просто квашену капусту їсти, а... Коли у вас є час, можете фантазірувати. Можу, що ви глядите. 20 хвилин, ну тільки що капусту треба ще зробити. Легенький вегетаріанський. Абсолютно. Салатик. Сябры, як завжди, нагадуем вам, что можете досылать нам ваши рецепты ці на e-mail, ці досылайте у нашей суполки у Instagram, у соцсетках на Беларусь 4 Витебск, ці телеканал Витебск. И можете так само у приватные повідомлення писать ці Івану Івановичу, ці мне. И мы будем вельми рады приготовать ваши рецепты. На сегодня смачно есть, всего доброго, до встречи. До встречи, покуль.